Валя вышынёй да 15 метраў, якая несла з сабой лёд, дрывы і кавалкі дамоў. Вада, што змятала рынкі, хлявы і жылыя кварталы уздоўж ракі Дубравенкі. Людзі, якія гінулі проста на вуліцах або ў сваіх дамах, калі вада падымалася да самай столі. І калыска з немаўляткам, знесеная плынню. Гэтак відавочцы ўспаміналі трагедыю, што адбылася ў Магілёве 10 красавіка 1942 года. Той дзень гісторыкі пазней назвалі магілёўскім цунамі. Такую ж назву мае і кніжка гісторыка ды краязнаўцы Алексея Буцюкова, што выйшла праз больш як 80 гадоў з моманту катастрофы. Гісторыя магілёўскай трагедыі пачалася яшчэ ў 41-м. Адступаючы савецкія войскі падарвалі чыгуначны насып, што пераградзіў Дубравенку. Вада пачала збірацца, утварыўшы цэлае возера, і калі ў красавіку 42-го прыйшла адліга, імправізаваная дамба не вытрымала. Дакладная колькасць ахвяраў магілёўскага цунамі невядомая. У тагачаснай прэсе называлі да 2000 чалавек, але сучасныя даследнікі лічаць, што загінулі некалькі соцень жыхароў. Гэта была тэхнагенная катастрофа, але гісторыя Беларусі ведае і стыхійныя паводкі, калі вінаватая была выключна прырода. Самую маштабную лічыцца паводка 1931 года. Яна ахапіла амаль усю краіну ад Двіны да Дняпра, ад Нёману да Сужу. Зіма была вельмі снежная, глеба моцна прамерзла, а вясною раптоўна пацяплела і пайшлі дажджы. Снег пачаў раставаць імкліва, і рэкі выйшлі з берагоў. У Менску Свіслач паднялася амаль на 4 метры. Вада затапіла цэнтральныя кварталы, спыніла працу гарадской электрастанцыі. Горад застаўся без святла і вады. Людзі прачыналіся ноччу ад грукату пажарных у напаўзатопленых кватэрах. У Віцебску Двіна паднялася больш, чым на 11 метраў. Пад пагрозай апынуўся цэнтр гораду. У Воршы змыла масты і знікла сувязь з Менскам ды Віцебскай. У Мазыры паводка разбурыла частку мосту праз Прыпяць. Яшчэ адна моцная паводка адбылася ў 1958 годзе. Асабліва пацярпела горадня, дзе 1 красавіка выпала шмат снегу, а ўжо праз некалькі дзён пачалася адліга. Нёман падняўся амаль на 8 метраў, парацэплылі дахі дамоў, гаспадарчыя пабудовы і цэлыя падворкі. Апроч таго, плынь зносіла людзей і жывёлінаў, што сядзелі на бярвёнах, чакаючы ратунку. Рака разлілася і каля бровару. Аматары хмелю маглі вылавіць там некалькі бочак з алкаголя мясцовага разліву. Гідролагі адзначаюць, катастрафічныя паводкі ў Беларусі здараюцца рэдка, раз на 100 ці нават некалькі соцень гадоў. І найчасцей іх выклікае спалучэнне такіх фактараў, як вялікія запасы снегу, глыбока прамерзлая зямля, хуткае пацяпленне і моцныя дажджы. Як вы разумееце, наша размова пра вясновую паводку толькі пачынаецца. І падтрымае яе геафізік Зміцер Грышченка. Вітаем вас! Вітаем. А вось адкажы адразу, а што, напрыклад, зімой сведчыць аб тым, што вясной будзе вялікая вада? Вось як гэта? Зразумець адразу. Зімой можам паглядзець толькі на две рэчы. Колькі снегу і якой таўшчыні лёд. Усё астатняе ўжо залежыць ад тых фактараў, якія будуць вясной. Тэмпература, перш за ўсё, так? Больш за тое тэмпература ноччу. Бо калі цёпла толькі днём, то будзе такі, звычайная хуткасць таго, як сыходзіць снег. А калі будзе цёпла яшчэ і ноччу, вось тады можна ўжо чакаць вельмі хуткі ўздым вады ў рэках і в азёрах. А вось калі глядзець на снег, які быў гэтай зімой, то што нас можа чакаць? Апошнія зімы ў нас маласнежныя. Таму гэтай зімой ўзровень снегу быў хутчэй падобны на шматгадовыя нормы. Таму для нас гэта можна сказаць, што гэта мнагавата, занадта. Але ўсё ж такі гэта звычайная норма. І можна казаць, што будзе хутчэй за ўсё высокі ўзровень вады, які падобны на тыя, якія назіраюцца ў гістарычных дадзеных. Але, напрыклад, у параўнанні з мінулымі 3 гадамі, то это будзе значна вышэй. А людзям як да гэтага рыхтавацца? Вось дзяржава спрабуе рыхтавацца таксама. Яны вось кажуць, што прагноз дзяржаўны, у нас, дарэчы, ёсць гэты прагноз Лукашенко зрабіў прагноз, што паводкі не будзе. Вось, давай паглядзім. Если кто-то ждет большого снега в этом году и большой воды, тот ошибается. Потому что там, где есть снег и у нас, он выпадал в морозное время. А когда мороз, минус 30, минус 20, он не слежавшийся, ворохом лежал. И как только оттепель,
он дал усадку. И вот я смотрел в лесу, на полях, ну, 20-30 самое большое. Ці мае рацыю спадар трамбаванага снегу? Я вчора читаў заяву Белгідрамета, мне нават стала трошкі цікава за того чалавека, які за дзень да гэтага, амаль за дзень напісаў сводку Белгідрамета, што будзе высокая паводка. Я думаю, як жа не паспеў. Так. Але трэба яшчэ таксама разумець, што высокая — гэта звычайна высокая паводка. То есть гэта не нешта анамальнае будзе. Просто за апошнія гады мы не бачылі вялікага ўзроўня вады. Таму гэта будзе такі ўзровень, які мясцовыя жыхары заўсёды бачылі на сваім жыцці. А што датычна таго, ці гатовіцца дзяржава, па-першае, я б прапанаваў бы людзям ўсё ж такі падпісацца на той же самы тэлеграм-канал Белгідрамета і чытаць дадзеныя з яго, бо там вельмі добра ўсё распавядаецца, і глядзець інтэрактыўныя мапы. Бо там ужо бачна, у якіх гарадах будзе нават дзесьці сёння адбывацца выхад вады ўжо у пойму, і будзе пачынацца вось такі хуткі ўздым вады. А як людзям, выбачай, вось рыхтавацца? Ты бачыш, што да цябе ідзе вялікая вада? Ці людзі ў гэтых рэгіёнах ўсё ж такі прызвычайныя? Па-першае, яны ўсё ж такі ведаюць, дзе заўсёды топіць. Я толькі мог бы сказаць, што у гарадах, дзе паверхневы вадазабор піццявой вады, ўсё ж такі месяц, пакуль высокая вада, трэба кіпяціць воду, бо ўсе гэтыя брудныя рэчывы, якія ёсць на палях ляжаць, яны у звычайным месяцы яны трапляюць у рэкі, там, напрыклад, і ў грунтовыя воды, там тое, што накапілася за тыдзень і туды паступае. Але калі, напрыклад, тут накапілася за 3-4 месяцы, то яно будзе адразу ўсё. Таму часовы ўзровень ўсіх гэтых брудных рэчываў у вадзе можа павышацца. А ўвогуле беларуская дзяржава падрыхтавана да вялікай вады? Я не ведаю, там тэхніка, дамбы, ратавальныя службы? З цікавага, вось пад Гомелем будуюць сістэму дамбаў. Яна яшчэ будзе ўведзена ў эксплуатацыю дзесьці ў 27-м годзе, бо там ёсць заўсёды адны ж тыя раёны, якія падтаплююць, там Манастырок, яшчэ некалькі. І людзі ведаюць, там заўсёды і фотаздымкі такія, калі вада ўжо пад дамамі стаіць. Паглядзім, як яны адбудуюць. І галоўнае, каб якасць была добрая, бо мы памятаем, як некалькі гадоў назад у Расіі размыла дамбу, калі яе толькі будавалі, і потым вада пайшла. Таму паглядзім, як яны дабудуюць і як яны будуць працаваць. А якія рэгіёны Беларусі вось такія ўразлівыя, якім людзям, калі яны яшчэ не падрыхтаваныя, трэба мець на ўвазе? Калі вы сустракаеце першую сваю вясну дзе-небудзь пад Мазыром ці Турвам, то там ўсё ж такі трэба ведаць, што вады будзе шмат. Гэта нізінка такая? Так, дзе Прыпяць, дзе Днепр. А поўнач Беларусі, там звычайна рэльеф такі больш выразны, ухіл рэк большы, таму вада сыходзіць хутчэй. А самыя такія нашы традыцыйныя месцы з падтапленнямі — гэта Гомельшчына, Брэшчына, больш за ўсё. Дарэчы, шаноўнае гаспадарства, пішыце, дзе вы жывеце ў Беларусі і як у вас там з вялікай вадой зараз, ці чакаеце вы? Мы яшчэ чакаем вялікую воду, ці ўжо зараз зразумела, што нічога не будзе, ці будзе? Пішыце, калі ласка. Вада пачала падымацца, і па сутнасці вясной ёсць два фактары. Гэта начная тэмпература, па-другое, дажджы. Вось зараз на 10 дзён у нас ападкаў не прагназуецца, але калі на працягу 30 ці 40 дзён 2 тыдні вада будзе ўздымацца, і потым яшчэ каля месяца трымацца на высокім узроўні. І калі ў гэты час адбудуцца нейкія вялікія ападкі, тады ўжо ўзровень можа перайсці з высокага да нейкага там ужо больш крытычнага. Так, крытычна. А ўвогуле ў Беларусі магчымы, вось як паказваюць у кіно, дызастр, па самыя дахі, усё. На мой погляд... Арлеан, Нью-Арлеан, вось гэта... Прылятаць на Палессі з дронам, і там, мне падаецца, кожны год можна знайсці такія месцы, калі можна паглядзець. Іншае, што ў нас проста вёскі выміраюць, таму ў нас проста самыя такія
нездатнае да жыцця месцы, там просто ўжо ніхто не жыве, таму і там пазнасілі хаты. А так, мне падаецца, то кожны год можна знайсці нешта такое. А можна ў цывілізаваным свеце, назовем яго так, пазбавіцца гэтага разводдзя назаўсёды? Напрыклад, нейкія супердамбы, нейкія прыстасаванні. Як у Нідерландах, напрыклад. Ну, па сутнасці, трэба ўкласці грошы ў гідраразведку, паглядзець усе месцы... Разведку или разметку? Разведку. Гідраразведка, як мне падабаецца. У гідралагічнае даследаванне можна выкладаць грошы. Пасля гэтага паглядзець, у якіх месцах і на колькі метраў можа тэарэтычна ўздымацца вада, і пабудаваць там дамбы. Па сутнасці, это заўсёды мясцовыя ўлады ведаюць такія апасныя месцы. І тут толькі пытанне, ці ёсць грошы. І, ну, гэта цалкам інжынерная нейкая праблема, гэта не нешта такое, што нельга вырашыць. Просто планамерна будаваць дамбы і все. Але шмат дзе топіць розныя гарады, розныя рэгіёны, і мы бачым, ці гэта калі затаплівае такія цывілізаваныя часткі свету, гэта ўсё ж такі катастрофа і нейкі выпадак, які... Звычайна такія фотаздымкі гуляюць па СМІ, гэта не палаводдзе, а паводкі. І калі хуткі і кароткачасовы ўздым вады, а ад гэтага ўжо трэба... Это іншая тэма Гэта для палаводдзе, так? Зараз палаводдзе, Зараз, а паводкі гэта калі хутка ўздымаецца ўзровень, часцей за ўсё гэта ад дажджоў. Ага. Зразумела. Ну, яшчэ, Мазыр, добра, зразумела. Яшчэ якія рэгіёны у Беларусі лічацца небяспечнымі? Вось праз менавіта паводкі. Па сутнасці ад мяжы з Украінай да самого Турова, это па Прыпяці, і ад граніцы з Украінай до дзесьці да Жлобіна, гэта будзе па Дняпры. Вось, ну, то самыя два галоўныя такія нашых рэгіёна. Бо ўсе астатнія там альбо няма месца, дзе магла б вада захавацца. А па-другое, рэльеф не дае. Таму, як бы, у нас гэта ўсё ж такі поўдзень. Ёсць заўсёды яшчэ цікавасць, гэта кіеўскае вадасховішча. Таму, акрамя пагоды, яшчэ заўсёды трэба мець добрыя стасункі з суседзямі. Калі вада пачынае хутка падымацца, яны, так сказаць, яе скідвалі. А там же столькі размоў было ў расійскай прапагандзе, а давайте бамбанём па вось гэтаму кіевскаму вадасховішчу. Хай яны ўжо супакояцца. Мы з вами калісь размаўлялі, што калі высушваюць нейкія палі і калі чалавек дадае сваю нейкую дзікую актыўнасць да прыроды, то вось таксама могуць быць і паводкі, могуць быць і разводдзі. Якая яшчэ дзейнасць чалавека ці дзяржавы можа на гэта... Вы цалкам правы. Сэнс у тым, што калі мы займаемся меліярацыяй, то з чым сутнасць? Каб вада хутка сыходзіла з палёў. А калі шмат снега і ён актыўна тае, то меліярацыя, па сутнасці, паскарае даход вады з нейкіх там аддаленых частак рэк да асноўнай ракі. Таму, калі снега ўжо шмат, то ўсе гэтыя меліяратыўныя канавы, яны толькі паскараюць уздым узроўня вады. Таму, як бы, вясной гэта... Трэба, каб сістэмы меліяратыўныя таксама мелі вадасховішчы з дамбамі, якія будуць затрымліваць гэту воду. Альбо мы атрымаем сцэнар, калі ўся даліна ракі хутка-хутка збірае ўсю ваду ў адно месца. Зразумела. Мы падрыхтаваліся. Вось такія лічбы ў нас ёсць. Паводле Белгідрамету усе паводкі дзеляцца на невялікія. Такія бываюць раз на 5-8 гадоў. Вялікія. Яны здараюцца раз на 10-50 гадоў. Выключная, можа дзіўна гучыць, але ж, такая назва, выключны паводак, так? Раз на 100-200 гадоў. І вось, глядзіце, апошнія катастрафічныя паводкі былі ў Беларусі ў 1931 годзе на Двіне, Дняпры, Березіне. Там розныя гады, так? Так, розныя. У 58 годзе на Нёмне. А вось на Прыпяці аж у 1845 годзе. То бок... Нас чакае праз 150 год. 200 гадоў. Прыпяць, гэта не такая яна і катастрафічная. Не, то бок 150 гадоў таму быў самы вялікі, самы нестрымны поток. Ці чакаем мы ці ною рыхтавацца да таго, каб... Рыхтавацца. Я думаю, апошняя такая вялікая паводка, якая у адносна невялікі час было ў 2013 годзе,
А зараз, хутчэй, трэба чакаць нешта падобнага да 2018, такі дакладна высокі ўзровень, але не катастрафічны. Так. І змяніць сітуацыю можа толькі две рэчы. Калі вельмі хутка пачне быць надвор'е цёплае таксама і ноччу, і абільныя дажджы. Вось А цёплае гэта колькі? Вышэй за 0 і ноччу. Ага. Зараз днём каля 10-15, а ноччу -2, -3. А калі будзе плюс 5 ноччу і днём, тады будзе значна хутчэй.